Лех Валенса. Легенда салідарнасці, легенда польскай палітыкі. Але як так здарылася, што ён ператварыўся ў чалавека, пра якога стала вядома, што ён супрацоўнічаў з савецкімі спецслужбамі і набраў толькі 1% на прэзідэнцкіх выбарах? Гэта падказ зроблена ў Польшчы пра Леха Валенсу. З вамі зноў Максім Кірыл, і мы пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Чаму мы ўвогуле размаўляем пра Леха Валенсу, бо з'явілася актуальнасць. Яго ўзгадаў Караль Наўроцкі, прэзідэнт Польшчы. Але неяк нечакана, я б сказаў. Распавядзі. Так, сябры, для тых людзей, якія нядаўна прыехалі ў Польшчу і не ведаюць так добра кантэксту польскай палітыкі апошніх 35 гадоў, можа здавацца дзіўным, што такі легендарны чалавек, які вядомы па ўсім свеце, лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру, узгадваецца негатыўна дзейным прэзідэнтам Польшчы. Таму мы вырашылі сёння паразмаўляць пра асобу Леха Валенсы, як і абяцалі ў шматлікіх ужо нашых выпусках апошнім часам. І фактычна, 31 жніўня гэта знакавая дата ў польскай гісторыі, бо 31 жніўня 1980 года у сточні Гданьскай, то бок у Гданьскай судаверфі, імя Леніна на той момант, былі падпісаныя жнівеньскія пагадненні аб стварэнні незалежнага прафсаюзу «Салідарнасць». І з гэтага моманту ўзышла неверагодна моцна, неверагодна яскрава зорка вядомага ўжо дагэтуль, але не настолькі простага рабацягі, электрыка судаверфі Леха Валенса. Давай пра яго легендарнасць вось пачнём. Што нам трэба пра гэта ведаць? Мне пашчасціла, я бачыў жывую Леха Валенсу на адной з канферэнцый. Дарэчы, я таксама бачыў і ягонага суперніка з 80-х гадоў, гэта Войцех Ярузельскі. Я нават размаўляў з Войцехам Ярузельскім. І прызнаю шчыра, гэта такое цікавае пачуццё. Дарэчы, пару месяцаў таму ў Польшчы быў Уилл Сміт, і ён сустрэўся з Лехам Валенсай, і ён дадаў у сваім, здаецца, інстаграме пост, што вось сустрэча з легендай, з чалавекам, пра якога ты чытаў падручнікаў гісторыі, так, і тут ты з ім ось ужо размаўляеш. Прыкладна такія ж пачуцці былі і у мяне самога. То бок для свету Лех Валенса гэта проста сімвал барацьбы з камуністычным рэжымам ва ўсходняй Еўропе. І так засталося. Але ў Польшчы гэта постаць пераўтварылася ў вельмі супярэчлівую і не тое, каб неверагодна папулярную. Вось давай пачнем з барацьбы з камуністамі. Што трэба пра гэта ведаць? Пачаць трэба прыкладна з 1970 года. Тады у Гданьску адбываліся вялікія пратэсты супраць падвышэння цэнаў. Так, агулам у камуністычных краінах часта пратэсты вызываліся менавіта вось такімі крокамі уладаў. І Лех Валенса, як працоўнік, электрык з Гданьскай судаверфі, даволі актыўна удзельнічаў у гэтых пратэстах. І бачыў на свае ўласныя вочы, як брутальна, тады, дарэчы, загінула даволі шмат людзей. Ёсць нават вельмі добры фільм польскі пра грудзень 1970. Раю людзям паглядзець, пабачыць шмат знаёмага, на жаль. У той момант ён ужо пачаў быць актывістам, прымаў удзел у гэтых пратэстах і зрабіў свае першыя крокі як дзявач, то бок дзеяч антыкамуністычнага падполля. Прыкладна ў такім рэжыме ўсё трывала да 1980 года, калі скажем так, выбухнулі з новай моцай забастоўкі па ўсёй краіне. То бок сітуацыя насамрэч проста назрывала усю дэкаду. Гэтая дэкада ў польскай гісторыі называецца дэкадай Герковскай. То бок на той момант першым сакратаром КЦ ПЗПР быў Эдвард Герак.
які, скажем так, назапазычваў грошай па ўсім свеце, за што, скажем так, і за гэтыя грошы у яго атрымалася стварыць нейкае ўражанне дабрабыту у краіне. Але бліжэй да 80-го года грошы паволі скончыліся, сітуацыя сталася крыху горшай. І напружанасць у грамадстве вырасла. Ось, і на той момант па ўсёй краіне пачалося гэта з любальшчызны. Ось, таксама падключыліся і судаверфі, напрыклад, у Шчэчыне, дзе, дарэчы, і адбываліся ўрачыстасці з удзелам караля Навроцкага. І, ну і таксама, канечне ж, вось гданьская судаверфь. І, дарэчы, тут, скажем так, збег акалічнасці, такая іронія лёсу, бо пагадненні у шчэчынскай судаверфі былі падпісаны на дзень раней. Але большая увага заходніх медыяў была звернута і больш корэспандэнтаў было ў Гданьску. Вось, і проста гісторыя, скажем так, дала шанец Леху Валенсе стацца галоўнай зоркай. І так сталася. Ось, і увесь свет аблецелі кадры, як яго проста выносяць на руках з падпісанымі паперамі з камуністычнай улады. Камуністычная ўлада, ў сваю чаргу, разлічвала, што падпісанне вось такіх вось для, на іхнюю думку, пустых паперкаў, яны раздрабняць вось гэты рух працоўных, так, вось пралетарыяту, скажем так, выкарыстоўваючы тагачасныя словы. Ось, але яны не змаглі прадугледзець, што гэтыя вось абасобленыя рухы аб'яднаюцца ў адзін вялікі рух, які стаўся прафсаюзам «Салідарнасць». Ось, і Лех Валенса яго узначаліў. Лех Валенса, лаўрэат Нобелеўскай прэміі. Як так адбылося? Так, гэта адбылося ў 1983 годзе. Ось, але перад гэтым у Польшчы здарылася вельмі прыкрая рэч, ваеннае становішча. Ось, 13 снежня 1981 года у Польшчы генерал Войцех Ярузельскі раніцай выступіў па тэлебачанні і абвесціў пра ўвядзенне ваеннага становішча ў Польшчы. Лех Валенса, як і шматлікія лідары антыкамуністычнай апазіцыі, быў інтэрнаваны. То бок быў у затачэнні ў турме без прыгавору суду, вось проста быў інтэрнаваны, так, затрыманы бясконца. І на гэтай хвалі ён стаўся вось тварам барацьбы палякаў з савецкай уладай. І ў 1983 годзе, так, яму была ўручаная урачыста Нобелеўская прэмія міру, і ён для менавіта заходніх назіральнікаў назаўсёды стаўся ось такой галоўнай зоркай. Далей, што адбываецца? Польшча ўсё ж такі пазбаўляецца ад камунізму, і адбываюцца першыя незалежныя выбары. Так, канешне, тут можна было б насамрэч вельмі шмат распавядаць, але мы не хочам, каб наш сённяшні выпуск пераўтварыўся ў нудную лекцыю па гісторыі Польшчы другой паловы 20-го стагоддзя. Таму так, пераходзім адразу да 89-90-х гадоў. Ось, у 89-м годзе у Польшчы адбыўся круглы стол. Ось, круглы стол паміж камуністычнай уладай і вось гэтай апазіцыяй «Салідарнасці», дзе яны абмяркоўвалі мірны пераход улады, мірную перадачу ўлады, дэмакратычная апазіцыя. Ось, у той час Савецкі Саюз ужо пачынаў вельмі моцна рушыцца, ось, ягоны ўплыў аслаб. Ось, і ўсе ўжо разумелі, што ніхто не будзе тут разганяць усіх танкамі, як гэта было у мінулыя дзесяцігоддзі, напрыклад, у Венгрыі ці у Чэхіі. Ну і на вось гэтай хвалі бархатных рэвалюцый ва ўсім усходнім блоку у Польшчы таксама наступіў пераломны момант. Першым, скажем так, першым і не першым прэзідэнтам новай Польшчы стаў Войцех Ярузельскі, які быў абраны нацыянальным сходам. Ось. Але ў 90-м годзе было вырашана правесці ўжо першыя поўнасцю дэмакратычныя выбары прэзідэнта. І безумоўным фаварытам гэтых выбараў быў спадар Лех Валенса. Пры гэтым гэты выбары, я, дарэчы, ўжо ўзгадваў у нашым падкасці, што адбылася цікавая рэч, бо ў другі тур выбараў вельмі нечакана для ўсіх патрапіў не палітык, ось, але прадпрымальнік польскага паходжання з ЗША Стан Тымінскі, які вось у другім туры змагаўся з Лехам Валенсай, але шансаў, канешне, у яго ніякіх не было, і трыумфальна Лех Валенса стаўся першым ужо агульна прызнаным прэзідэнтам новай Польшчы.
Ну і што? Падавалася, што ўсё, шчасце, перамога, Лех Валенса легенда, Лех Валенса прэзідэнт Польшчы. Ці ўсё было так на самой справе? Ну, насамрэч, вось так толькі падавалася. Бо прыкладна пачынаючы з другой паловы 80-го года пачаліся канфлікты. Канфлікты у лагеры дэмакратычным, то бок сярод нашчадкаў былой салідарнасці. Гэта, насамрэч, даволі звычайная з'ява. Калі паглядзець на гісторыю розных рэвалюцый, то яно прыкладна так заўсёды адбываецца. Спачатку іх аб'ядноўвае заўсёды супольны вораг. У гэтым выпадку гэта былі камуністычныя ўлады. Калі гэты супольны вораг знік, то яны кінуліся да горлаў адно аднаго і пачалі грызціся. Тое ж самае адбывалася і з дзеячамі салідарнасці. Яны пачалі разбівацца на розныя лагеры, розныя фракцыі. Больш ліберальныя, больш кансерватыўныя, больш левыя. У польскай гістарыяграфіі і паліталогіі гэта заўсёды ўвайшло ў гісторыю пад назвай «Война на гужа», то бок «Вайна ў вярхах». Так яно выглядала, і гэта цягнулася некалькі гадоў. Пры гэтым можна сказаць, што, ў прынцыпе, усе з гэтай вайны выйшлі крыху пабітымі. Ніхто асабліва шмат з гэтай вайны не выйграў, бо проста людзі на гэта глядзелі часам з палітаваннем. Окей. Якім прэзідэнтам быў Лех Валенса? Ну, вось тут, дарэчы, даволі класічная сітуацыя з прэзідэнтам Лехам Валенсай, і тут можна правесці пэўную аналогію з прэзідэнтам Каралем Наўродскім нават. Нягледзячы на тое, што Караль Наўродскі выразна не любіць Леха Валенсу. Калі Лех Валенса стаўся прэзідэнтам, то ён знянацку зразумеў, што ўлады-то ў прэзідэнта не так шмат. Хацелася больш. Таму асабліва, маючы на ўвазе прававы парадак на той момант, бо да 92-го года Польшча жыла з Канстытуцыяй Польскай Народнай Рэспублікі. Канечне, з пэўнымі зменамі, які было шмат. Прававы парадак і кампетэнцыі розных органаў улады былі не да канца зразумелымі, што вельмі часта прыводзіла да розных канфліктных сітуацый. Толькі ў 92-м годзе была прынятая малая канстытуцыя тымчасовая, а ў 97-м ўжо тая пастаянная, з якой Польшча жыве і дагэтуль. Вось проста некалькі хайлайтаў з таго перыяду. Лех Валенса, што падкрэслівалася шматлікімі польскімі гісторыкамі, шматлікімі польскімі палітолагамі, якіх можна пачытаць і паглядзець, падкрэслівалі заўсёды, што ў яго былі аўтарытарныя тэндэнцыі. То бок, напрыклад, ён мог, калі ён прызначаў урад, напрыклад, у той час быў крыху іншы парадак паўстання ўрадаў у Польшчы, то ён мог асабліва не лічыцца з тым, што там сабе думае Сейм, напрыклад, ці іншыя палітыкі, напрыклад, дасылаў спісак з гатовым складам ураду, з гатовымі прозвішчамі, і, скажем так, і пасля канфліктаваў на фоне таго, што нехта з ім не пагаджаўся. Увогуле, шматлікія людзі, якія аналізавалі паводзіны гісторыю Леха Валенса ўжо як прэзідэнта, падкрэслівалі тое, што чалавек з неверагодна вялікім эга, мегаламаніяй пэўнай, які проста паверыў у сваю вялікасць. І, в прынцыпе, у яго былі падставы да гэта. Папярэднія дзесяцігоддзі ён быў, ўсё ж такі галоўнай зоркай. Можна сказаць, што ён зрабіў з камуністычнай краіны незалежную дэмакратычную краіну. Ён сімвал гэтай трансфармацыі. Але ўсё ж такі на пасадзе прэзідэнта ён выказаўся як чалавек даволі хаатычны. Пры гэтым, дарэчы, яны былі саюзнікамі з Качынскімі. Першым кіраўніком канцылярыі прэзідэнта Леха Валенсы быў Лех Качынскі. Ярослаў. Лех быў трэцім. То бок, вось бачыш, браты Качынскія, яны на пачатку былі з ім, з Валенсай, у адной лодцы. Цесна, насамрэч, супрацоўнічалі, але пасля іхнія дарогі разышліся. Вось таксама яшчэ адзін прыклад з першых гадоў Леха Валенсы на пасадзе прэм'ера. Некалі Яцек Курскі напісаў кнігу, якая называлася «Левы чарвцовы». І там пра Леха Валенсу была адна цікавостка. Тагачасны міністр абароны, а міністра абароны прызначаў прэзідэнт на той момант. У гэтай кніжцы падзяліўся гісторыяй пра тое, што Лех Валенса намаўляў яго на тое, каб на чорным рынку ва ўкраіне набыць ядзерныя боегалоўкі.
Вось, і каб у Польшчы была атамная зброя. Вось. Слухай, Пры гэтым ніколі не было знойдзена ніякае, канешне ж, пацверджанне нейкае матэрыяльнае вось такіх намераў Валенса. Магчыма, гэта была нейкая вусная размова пад канечок. Вось. слухай, ну нават калі б купіў, наўрад ці б яму там фактурку выставілі, ведаеш? Але вось так, ёсць такая цікавостка і, скажем так, вось яна засталась у гісторыі. Гэта таксама вельмі паказвае добра, якім вось палітычным дзеячам з'яўляўся Лех Валенса. Але слухай, з 25-го года ідэя выглядае ўвогуле недрэнная. На дадзены момант ідэя выглядае насамрэч вельмі добра. Так, вось, ну, шкада, так што ўжо няма дзе купіць, вось, але можна было б. Я думаю, палякі б скінуліся з радасцю. Ці правільна я зразумеў з тваіх слоў, што ўжо на стадыі прэзідэнтуры з'явілася пэўнае расчараванне ў Валенсе? Так, па-першае, Лех Валенса паказаў сябе як даволі хаатычны лідар. То бок чалавек, які не асабліва лічыцца з меркаваннем іншых людзей. Нават калі гэта ягоныя добрыя дарадцы. Ён сварыўся бясконца са сваімі супрацоўнікамі. Таксама ў яго атачэнні асяроддзі былі часам даволі дзіўныя персанажы, як, напрыклад, былы ягоны кіроўца яшчэ з часоў салідарнасці, які, ну, асабіста ахоўнік, так, які стаўся ягоным палітычным дарадцам. То бок такія пэўныя рухы, якія часта характэрныя больш для такіх дэспатычных рэжымаў. Таму, скажем так, ну, далёка не ўсім сярод палякаў гэта падабалася. Акрамя таго, варта памятаць усё ж такі, што прэзідэнтура Леха Валенса, гэта 90-95 гады, выпала на момант, калі праводзілася ў Польшчы шокавая тэрапія. План Бальцаровіча. Чалавек таксама вельмі неадназначны, і ягоная рэформа таксама далёка неадназначна ўспрымалася насельніцтвам, бо суправаджалася падзеннем даходаў, падзеннем узроўню жыцця. Гэта міністр. Так, міністр фінансаў ва ўрадзе тагачасна. Таксама людзі інтуітыўна, інстынктыўна заўсёды перакладаюць адказнасць на галаву. То бок Лех Валенса нёс таксама і палітычны ушчэрбак. Так, вось... Адказнасць палітычную, так вось, за тое, што агулам адбывалася ў краіне. А калі вам падабаецца тое, што вы глядзіце, наш выпуск падкаст зроблена ў Польшчы, калі ласка, падтрымайце нас праз Buy Me Coffee ці Patreon. Ці наўпрост лайкам, каментаром, распавядзіце пра падкаст сябрам і сяброўкам. А мы пераходзім да наступнай часткі пра падзенне Леха Валенса. Падзенне Леха Валенсы. З чаго яно пачалося? Ну, радці ён вось проста пабыў не вельмі такім любімым прэзідэнтам і ўсё. Агулам прэзідэнтура Леха Валенсы даволі выразна дзеліцца на дзве паловы. Першая, пра якую мы хвіліну таму скончылі распавядаць, і нарэшце надышоў пераломны момант. Гэта паўстанне першага абсалютна дэмакратычна абранага ўраду. Гэта быў урад Яна Ольшевскага. Урад, які паўстаў на базе першага поўнасцю дэмакратычнага сейму. Бо сейм, які быў абраны ў 89 годзе, ён быў так званым контрактовым. То бок абранне таго сейму вынікала з усталенняў, якія былі узгодненыя ў Магдаленцы, то бок падчас круглага стала. То бок большасць у гэтым сейме мелі камуністы, 65%. Толькі 35% належала салідарнасці. Але ў 92 годзе сітуацыя ўжо была зусім іншая. Дарэчы, права і справядлівасць лічыць менавіта Яна Ольшевскага, а не Тадеуша Мазавецкага, які быў у 89 годзе першым прэм'ерам. Менавіта Яна Ольшевскага яны лічаць са свайго боку першым сапраўдным прэм'ер-міністрам. Калі некалькі гадоў таму Ян Ольшевскі памёр, то прэзідэнт Анджэй Дуда абвесціў траур нацыянальную жалобу. Просто каб падкрэсліць ягоную значнасць для права і справядлівасці. У чым там быў канфлікт паміж Ольшевскім прэм'ерам і Лехам Валенсам? І галоўны канфлікт на той момант быў па пытанні ілюстрацыі. Так, гэта тое слова, якое, я думаю, блізкае сэрцайкам шматлікіх беларусаў, якія нас глядзяць. Паўстала пытанне, што рабіць з былымі камуністычнымі дзеячамі, агулам з апаратам старога панства, так, старой дзяржавы. А гэта ўсё ж такі, ну, дзесяткі тысяч людзей як мінімум. Так. І урад Яна Ольшевскага
ціснуў на тое, каб максімальна жорстка і ў максімальна хуткім часе правесці люстрацыю, то бок ачышчэнне, чыстку, так, ад людзей, якія былі звязаныя з камуністычным рэжымам. У сваю чаргу Лех Валенса, скажем так, выступаў за тое, каб не дзейнічаць настолькі жорстка, больш лагодны падыход і нават магчыма супрацоўнічаць з часткай былых эліт. Бо ён вельмі асцерагаўся і ў сваіх выпаведзях ён таксама гэта падкрэсліваў, што ён баіцца такого калапсу дзяржавы, так, бо ўсё ж такі полностью адкінуць апарат былой старой краіны. Вылілася гэта ўсё ў тое, што у чэрвені 92-го года чалавек, які дагэтуль знаходзіцца ў вялікай палітыцы, я думаю, знаёмы шмат каму з нашых гледачоў, Мачэрэвіч. Вельмі блізкі супрацоўнік Ярослава Качынскага. Так? Ён апублікаваў спіс Мачэрэвіча з прозвішчамі людзей з высокіх палітычных эліт таго моманту, якія супрацоўнічалі са службай бяспекі СБ. І сярод гэтых прозвішчаў быў Лех Валенса. Вау. Так, і гэта было для шмат каго ў Польшчы такім проста выбухам атамнай бомбы. Шок. Нават быў названы ягоны псеўданім супрацоўніка. ТВ Боляк. Боляк і Лёляк. Была такая, быў такі мульт. Так, і карацей, высветлілася, што Лех Валенса, гаспадар прэзідэнт, абвінавачваўся у тым, што ў перыяд з 1970 года па як мінімум 76 год ён быў тайным супрацоўнікам польскіх камуністычных спецслужбаў. Вось з гэтым псеўданімам Боляк. І гэта было ўжо падчас салідарнасці. Гэта было яшчэ перад тым, як салідарнасць паўстала, але ў той момант, калі палякі актыўна змагаліся з камунізмам. Таксама было, скажем так, апублікавана, што як мінімум на пачатку гэтай супрацы ён актыўна супрацоўнічаў са спецслужбамі, даваў ім рапарты, то бок дэкларавалася, што ён сыпаў сваіх калегаў і сяброў па антыкамуністычным падполлі. То бок, сам разумееш, сапраўдны выбух атамнай бомбы. Пры гэтым Лех Валенса даволі неўмела спрабаваў з гэтага выкруціцца. Пры гэтым путаўся ў паказаннях увесь час. Што, канечне ж, падагравала яшчэ больш падазрэнне ў тым, што ўсё так і было. І, дарэчы, у сваёй прамове некалькі дзён таму Карл Навроцкі, калі сказаў, што крючок у мінулае. Калі вам таксама цікава было даведацца, што ж там такога сказаў Карл Навроцкі, вось гэта той самы момант. Так. Ён тады сказаў, што ніхто не забароніць нам казаць праўду пра Леха Валенсу. І пасля гэтага ён падзякаваў свайму старшыні Рады бяспечэнства народовага, так, Рады нацыянальнай бяспекі, гэта Славамір Цэнцкевіч. Славамір Цэнцкевіч у 2008 годзе апублікаваў кнігу пра супрацоўніцтва Леха Валенсы са службай бяспекі Польскай Народнай Рэспублікі, дзе ўсё гэта даволі падрабязна было распісана. Пры гэтым у сваіх шматлікіх выказваннях наконт гэтага проста неверагодна вялікага скандалу Лех Валенса ўвесь час казаў, што гэтыя дакументы падробленыя, якія там знайшліся ў ІПН, у Інстытуце памяці народовай, так, што яны некамплектныя. Таксама, што цікава, у прэзідэнцкі палац некалі даставілі гэтыя дакументы, якія былі. Пасля чаго яны вярнуліся ў архіў у пачцы, на якой было напісана не адкрываць без дазволу прэзідэнта. Калі прэзідэнт змяніўся і прэзідэнтам стаўся Александр Кваснеўскі, ён дазволіў адкрыць гэтыя дакументы і аказалася, што частка дакументаў была выкрадзеная. Гэта таксама ў сваю чаргу яшчэ больш падагравала інтарэс да гэтай справы.
Пры гэтым Леху Валенсіі на той момант яшчэ можна было нешта казаць у сваю абарону, так, казаць, што я там падробленая ці нешта яшчэ. Таксама ў 2000, здаецца, годзе ілюстрацыйны суд сказаў, што не, ён не быў, што гэта неправда і гэтак далей. Але тут уже, скажем так, выйдзем крыху наперад. У 2016 годзе памёр былы міністр унутраных спраў Польскай Народнай Рэспублікі Кішчак. І ягоная ўдава ў сейфе знайшла поўны камплект дакументаў на Леха Валенсу. Пры гэтым яна хацела прадаць гэтыя дакументы Інстытуту нацыянальнай памяці, вось які займаецца расследаваннем злачынства камуністычнага рэжыму. Ну, карацей, разумееш, з гэтага моманту, пры гэтым там былі дакументы, якіх ніхто не бачыў да гэтага. У выніку яны сталі публічна даступныя. Так. І ў выніку, і пры гэтым там быў поўны камплект дакументаў, якіх не было дагэтуль. Ніхто іх не бачыў. То бок, гэта у спадара Кішчака, ось, які ўсё ж такі, якога спрабавалі шмат разоў прыцягнуць да адказнасці за тое, што адбывалася, за тыя рэпрэсіі, якія адбываліся падчас камуністычнага рэжыму. Вось гэта, здаецца, быў ягоны такі поліс, страхоўка такая, скажам так. Ён гэтыя дакументы трымаў у сейфе і нікому асабліва не паказваў. Ось, толькі вельмі малое вузкае кола людзей ведала, што яны існуюць. І тут паўстае таксама пытанне, ці Лех Валенса ведаў, што яны ёсць. Ось. І як гэта магло паўплываць на ягоныя паводзіны, на ягоныя рашэнні. Бо сам разумееш, што гэта проста выдатнейшы інструмент нейкага шантажу. Ніколі гэта не было высветлена насамрэч, і я не ведаю, ці гэта некалі будзе высветлена. Але факт застаецца фактам. Лех Валенса у снежні 70-го года падпісаў, як ён сам казаў, 34 нейкія паперкі ён падпісаў. Ось, яго прыціснулі. Пры гэтым, ну, я думаю, што шмат хто разумее, як дзейнічаюць спецслужбы, і прыціснуць могуць. Ось. Хутчэй за ўсё маглі шантажаваць, у яго было шмат дзяцей, жонка, ось, у яго ўсё ж такі 8 дзяцей. Ось. Таму, скажем так, было на што націснуць, ось, каб змусіць яго да падпісання гэтых паперкаў. І, як мінімум, для 76-го года, а з дакументаў вынікае, што служба бяспекі пазначыла, што супрацоўніцтва было разарванае ў 76-м годзе, праз тое, што ён асабліва ўжо не быў актыўны і нічога там не даносіў, нічога не казаў. Пры гэтым дакладна вядома, што ў 80-м годзе ён яшчэ правёў адну сустрэчу з прадстаўнікамі польскіх спецслужбаў камуністычных. Пры гэтым абсалютна невядома, пра што там ішла гаворка, і таксама невядома, ці захаваліся нейкія недзе дакументы, магчыма, таксама нехта іх мае. Ось. Ну, але пры гэтым ён потым стаў лідарам салідарнасці. Але на той момант ніхто пра гэта не ведаў. Ось, то бок, вось тут, з гэтага моманту, дарогі ось, паміж ім і ось, лагерам нацыянальна-кансерватыўным, стаўленне якога да камуністычнага мінулага вельмі жорсткае, канчаткова разышліся. Для прадстаўнікоў менавіта гэтага бока палітычнай сцэны ён назаўсёды застаўся здраднікам. Магчыма, скажу непапулярную думку, але мне падаецца, што гэта крыху несправядліва ўсё ж такі. Бо, ну, сапраўды ён змагаўся з камуністычным рэжымам і дапамог яго перамагчы. Ну, з таго, што я разумею. І мне падаецца, што бываюць проста сітуацыі, у якіх ты не можаш адмовіцца ад супрацы. І ўсё ж такі ён паказаў, што ён пасля гэтай супрацы, ну, змагаўся сапраўды з камуністычным рэжымам. Дакладна, то бок мы з табой не суддзі. Ось, выносіць прысудаў не будзем, але я думаю, што шмат хто з нашых гледачоў таксама разумее, што часам могуць націснуць на такое, што чалавек можа згадзіцца на вельмі многае. Ось, прыкладаў у гісторыі розных дыктатур вельмі шмат. Далёка шукаць не трэба. 95-й год. Нягледзячы на не вельмі добрую прэзідэнтуру, Лех Валенса на піке папулярнасці. Гісторыкі, палітолагі ацэньваюць прэзідэнтуру Леха Валенсы негатыўна, як слабы прэзідэнт. Часта падкрэсліваючы, што гэта проста выпадковы чалавек. Вось, яго вынесла хваля гісторыя. Ён меў вось гэтую неверагодную чуйку, гэта талент. Не кожны яго мае. Але гэта вось той момант, калі часам вось такія падзеі
нейкія такія гістарычныя рэвалюцыі, бо гэта быў рэвалюцыйны момант. Яны выносяць на вышыню людзей, якія дагэтуль былі проста нікім вельмі часта. І так было падчас кожнай рэвалюцыі французскай, расійскай і іншых таксама. У Польшча гэта таксама не выключэнне. І апісвалі яго як такога вельмі простага чалавека, простачка. І, дарэчы, па сваіх нават выказваннях ён увайшоў у гісторыю і стаўся знакамітым таксама дзякуючы з'яве, якая называецца валенсізмы. Гэта такія афарызмы. Тыпу 2 плюс 2 равно 22. Не chcem, але мушам. Jestem za, a nawet przeciw. Гэта крылатыя выразы Леха Валенсы, якіх насамрэч можна збіраць як мінімум некалькі дзесяткаў. Але праз вялікі скандал з супрацоўніцтвам са службай бяспекі, праз рэформы, на якіх ўсё ж такі далёка не ўсе атрымалі бонусы, былі цэлыя пласты грамадства, якія даволі значна пацярпелі, так асабліва тыя, якія працавалі ў дзяржпрадпрыемствах, у былых ПГРах, гэта такі польскі адпаведнік калгасаў. Карацей, ягоная папулярнасць выносіла некалькі адсоткаў раптам на пачатак 95-го года. А пад канец 95-го года былі запланаваныя прэзідэнцкія выбары. То бок ён ішоў на рээлекцыю. Але дзякуючы таму, што ягоным галоўным супернікам быў прадстаўнік левых, малады, энергічны Александр Кваснеўскі, які яшчэ донедаўна быў членам ПЗПР, то бок камуністычнай партыі Польшчы. У яго атрымалася стварыць гэты імідж таго, што толькі ён можа стацца гарантам таго, што рэформы будуць працягвацца, і тое, што ён не дапусціць вяртання камуністаў да ўлады. І у выніку, па выніках першага тура выбараў, ён набраў, наколькі я добра памятаю, каля 33%. І ў другі тур выбараў выйшаў з Александром Кваснеўскім. Пры гэтым, дарэчы, пра гэты выбар мы таксама ўзгадвалі у адным з нашых выпускаў пра дэбаты, я памятаю, бо гэтыя выбары запомніліся перадусім песенкай у падтрымку Александра Кваснеўскага, Оля. І, па-другое, гэта тэледэбатамі, якія адбыліся паміж двумя галоўнымі кандыдатамі. І падчас гэтых тэледэбатаў Лех Валенса паказаў сябе як, просто вельмі дрэнна выхаваны чалавек. І, канечне, у гісторыю заўсёды ўвайшлі таксама крылатыя выразы, сказаныя ім перад камерамі, гэта што я вам замест рукі толькі нагу магу падаць, ці што вы ўвайшлі тут і ані бэ, ані мэ, ані кукарэку. То бок, разумееце, даволі просты чалавек, які стаўся галавой дзяржавы. Электрык з гданьскай судаверсіі. І гэта таксама вельмі біла людзям часта ў вочы. І, дарэчы, ёсць меркаванне, я тут не магу судзіць, я з ім пагаджаюся ці не, бо я не жыву ў той час усё ж такі. Але ёсць меркаванне гісторыкаў, палітолагаў, якія жылі ў той момант, што калі б не гэтая дэбата, то ён, магчыма, перамог бы. Але ў выніку па выніках другога тура выбараў Александр Кваснеўскі перамог з адрывам у 600 000 галасоў. Гэта, скажам так, даволі сур'ёзны адрыў усё ж такі. І на гэтым палітычная кар'ера першага прэзідэнта Польскай Рэспублікі Леха Валенсы скончылася. Мы зараз крыху паразмаўляем пра тое, што ён рабіў пасля, але зачапіла фраза. Ты сказаў, што 600 000 галасоў гэта шмат. А якая розніца была паміж Наўроцкім і Часкоўскім? Не 400 000? Менш за 400 000, наколькі я памятаю. Просто мы пра яе казалі як пра вельмі маленькую, а тут быццам бы... Але ўсё ж такі у папярэднім разам было 450, 500. Не, 450, прыкладна, 430, 450. Не, то бок увесь час адрывы ў польскіх выбарах, яны павалютку змяншаюцца, так, і ўсё ж такі розніца паміж 400-600, гэта ўсё ж такі ўжо розніца. Валенса прайграе выбары. І што, кажа пра фальсіфікацыі? Я выкажу гэтае слово. Так, ты маеш рацыю. І тут просто, скажем так, апошняя частка мерлезонскага балету. Лебедзіная песня. Лех Валенса абвесціў, што выбары былі сфальсіфікаваныя. І на гэтай тэме ён ехаў яшчэ 5 наступных гадоў, не прымаючы, не пагаджаючыся з гэтымі вынікамі, увесь час абвінавачваючы
апазіцыю, то бок левых, ад якіх перамог Александр Квазнеўскі у тым, што вось яны адсунулі ад улады вялікага Леха Валенсу і зрабілі нейкія махінацыі з выбарамі, якіх, канешне ж, не было. Ось. І, скажем так, ніхто яму ў гэтым не верыў, і асабліва ніхто яго не падтрымліваў, што канчаткова знайшло сваё пацверджанне ўжо пры наступных выбарах, дзе ён вырашыў балатавацца, каб даказаць усім і паказаць Кузькіну маць у 2000 годзе. Ну і скончылася ўсё тым, што ён набраў прыкладна 170 000 галасоў. Нядрэнна, не? Гэта прыкладна 1%. Крzysztof Stanowski, падаецца, неяк так набраў. Здаецца так, не нашмат менш набыла Йоанна Сенушын падчас апошніх выбараў. То бок выбары 2000 года гэта ўжо такі быў канчатковы ўпадак, канчатковае падзенне вось гэтай вялікай легенды. І на дадзены момант у Польшчы часта шматлікімі людзьмі, я тут не апісваю, канешне, сваё меркаванне, а просто агулам такое вось меркаванне сярод агулам палякаў. Гэта такі крынжовы дзядуля, крынжовы дзядуля, у якога ёсць офіс у Гданьску, бо былы прэзідэнт мае права на тое, каб мець свой офіс, яму на гэта выдзяляюцца грошы. Чытае лекцыі па ўсім свеце, часам нешта можа напісаць, часам можа нешта скаментаваць, але... Запосціць, як оно ў ванне ляжыць. Вось, крацей, Лех Валенс свае соцсеткі, увогуле сваю публічную дзейнасць у апошнія гады вядзе як такі сапраўдны экстраверт, часам паказваючы тое, што не кожны вырашыцца паказаць. Як ты вось сам казаў, як ён ляжыць у ванне, напрыклад, ці яшчэ нешта такое. Ну, карацей, такі весёлы дзядзенька былы прэзідэнт Польшчы. Слухай, ці не сумна гэта ўсё? Вось калі падсумоўваць? Ведаеш, калі падсумоўваць, для мяне асабіста, як для чалавека ўсё ж такі, які вырас па-за Польшчай, які прыехаў у Польшчу, калі ўжо паволі станавіўся дарослым чалавекам, які заўсёды цікавіўся гісторыяй, Лех Валенса, канешне, заўсёды застаўся такой вось зоркай і сімвалам. Таксама і ў Польшчы, дарэчы, гэта не значыць, што яго там усе не любяць. Для вельмі вялікай колькасці людзей ён застаецца аўтарытэтам. Ён застаецца аўтарытэтам, застаецца вось сімвалам таго, што раньш было. Суму ў гэтым асабіста не бачу, бо мне здаецца, што гэта не такая і нетыповая гісторыя. Для людзей, якія, калі паглядзець на розныя краіны, якія ці узнавілі сваю незалежнасць і ўвогуле паўсталі пасля распаду Савецкага Саюза, то ў шматлікіх краінах было шмат такіх лідараў, якія былі, напрыклад, некалі таму камуністычныя часы дысідэнтамі, ці нейкімі актывістамі, і пасля скончылі з невялікай папулярнасцю. Выбухнулі ў нейкі момант як супернова. Не вельмі доўгі час, так? Але заўсёды застануцца ў картах гісторыі. Напішыце, што вы думаеце пра Леха Валенсу. Ці вы думаеце, што да яго трэба ставіцца як да героя салідарнасці і чалавека, які ператварыў Польшчу з камуністычнай краіны ў дэмакратычную, ці ўсё ж такі ставіцца да яго як да не самага добрага прэзідэнта і як да чалавека, які супрацоўнічаў са спецслужбамі камуністычнымі? Супярэчлівая фігура. Дарэчы, вось мне самому цікава, напішыце, як па вашаму меркаванню, ці тое, што Лех Валенса некалі супрацоўнічаў праз нейкі час з службай бяспекі, так? Ці гэта ўвогуле выбачальна, на ваш погляд, маючы на ўвазе ўсе ягоныя іншыя заслугі? Мне будзе вельмі цікава пачытаць вашы меркаванні. Маё меркаванне, калі ласка, не адмяняйце мяне ў каментарах, я прабачу. Мне падаецца, што часам бывае патрэбна зрабіць так, каб потым зрабіць тое, што зрабіў Лех Валенс. Будзем чакаць меркавання ў нашых гледачоў. Свайго меркавання я так асабліва не буду казаць. Пабачымся праз тыдзень. Дзякуй, што былі з намі. Гэта зноў зроблена ў Польшчы. Мне нешта часам раз на выпуску 10 хочацца сказаць паўгадзіны карды. Гэта быў зноў той самы момант. Трэба замуціць калабу? Дарэчы, калі хочаце, каб мы распавядалі таксама пра адносіны, пішыце ў каментарах таксама. Да сустрэчы. Дякую вам.